Лукашенко трапіў у карыкатуру, адчытаў міністра і паабяцаў сваю дапамогу яшчэ адной краіне. Вялікія выхадныя Лукашенко правёў, аглядаючы сельгастэхніку. 1 мая вялікая дэлегацыя прыехала ў Мінскі раён на агракамбінат Дзяржынскі, каб на свае вочы пабачыць эксперыментальны энерганасычаны трактар «Беларусь 5425». Ну что за чудо трактор ты обещал? Вот, Александр Ильич, ну это сразу, это у нас опытный образец, их 4 сейчас штуки по стране, ну, 5, да. То есть мы в этом году полностью их вот в хозяйствах испытываем по всем направлениям, дорабатываем, и со следующего года мы это ставим в серию. Правда, и тут не обошлося без претензий. Лукашенко панаракаў, што аграномы не умеюць працаваць, а таксама традыцыйнага ўжо выспятка атрымаў міністр сельскай гаспадаркі Юрый Горлаў. Агрономы уже в поле не бывают. А если и бывают, еще хуже. Значит, они не понимают, как надо работать. Министр, дорогой мой, ты же был председателем райисполкома, вроде в хозяйстве работал. Вы что, этого не видите? Пасля Лукашенко пачаў дапытваць кіроўцу трактара, ці задаволены ён тэхнікай, але на афіцыйных кадрах атрымалася фактычна карыкатура. Тут звярніце ўвагу. 2 дзясяткі чыноўнікаў і начальнікаў, а насупраць іх стаіць адзін адзінюткі рабочы. Камізму сваім захопленым каментарыям дадаў і Лукашенко. Космический корабль. Ну, садись, заводи, езжай. Але самы крынж адбыўся ў іншым моманце, бо без паказухі, вядома ж, тут не абышлося. Наталля Эйсмонт і кампанія вырашылі паказаць гледачам, што звычайны беларускі рабацяга ў перапынках паміж працай глядзіць з тэлефона выступы Лукашэнкі. Для нас сейчас не рабочие места главное, и даже не заработная плата. Для нас сейчас важно построить предприятия, продукция которых будет востребована не только на внутреннем рынке, но и на внешнем. Акрамя таго, Лукашенко пахваліў айчынную сеялку, але, як звычайна, тут ёсць важны нюанс, бо дырэктар лідскага завода-вытворцы шчыра прызнаўся, што прыладу тупа скапіявалі з нямецкай, назваўшы гэта лакалізацыяй. Ну а сёння Лукашенко правёў сустрэчу з паслом Сербіі, і тут таксама не абышлося без прыколаў, бо беларусам ці сваім чыноўнікам ён апошнім часам заўсёды паўтарае як мантру, што грошай няма і не будзе, але ж сербам ён паабяцаў любую дапамогу, нават пры патрэбе эканамічную. Мы понимаем, что вам непросто. Вы не имеете границы ни с нами, ни с Российской Федерацией, с своими дружескими государствами, которые в любую минуту готовы прийти вам на помощь и оказать вам такую финансовую, материальную, экономическую поддержку. Страшная трагедыя здарылася ў полацкім манастыры. Там адна жанчына замкнула іншую ў хаце і яе падпаліла. Гаворка ідзе не пра манашак, а пра жанчын, якія служылі ў манастыры. Вядома, што ўсё адбылося ў прыватным доме на вуліцы Еўфрасіні Полацкай, побач з будынкам Полацкай епархіі і манастыром. У гэтых дамах жывуць сёстры, паслушніцы і працаўніцы. Ахвярай нібыта стала адна з паслушніц родам з Віцебска. Сцвярджаецца, што яна паспела сама патэлефанаваць ратавальнікам і выклікаць дапамогу, але ж пазней яна сканала. Пры гэтым жанчына, якая учыніла падпал, таксама раней працавала ў манастыры і, магчыма, мела псіхічны разлад. Гісторыя з нягеглым помнікам беларускім жанчынам атрымала яшчэ больш нягеглы працяг. У Нясвіжы у год беларускай жанчыны паставілі памятны знак работніцам жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Але ён быў настолькі падобны на надмагілле, і беларусы так з яго смяяліся, што ўлады спачатку на крытыку пакрыўдзіліся, але пасля адрэагавалі. Яны пакрылі памятны знак зяючым металічным лістом, каб ён выглядаў святлейшым. Але ж такая пераробка аказалася яшчэ больш смешнай. Бо спачатку ўсе заўважылі выпучаныя вочы на малюнку жанчыны, а пасля знайшлася і яшчэ адна дэталь. Палепшыць помнік так спяшаліся, што дапусцілі памылку ў рускамоўным надпісе, напісаўшы «обласць» замест «обласць». Ну і падобна, што цяпер давядзецца выпраўляць злашчасны помнік яшчэ і ў 3-й раз. Вайскоўцы Лукашэнкі зрабілі трывожнае прызнанне. Камандуючы паветранымі войскамі Беларусі Андрэй Лук'яновіч паведаміў, што дроны залятаюць у Беларусь амаль штодня. Цытата.
Ад тых маршрутаў, якія пралягаюць міма нашых межаў, беспілотныя лятальныя апараты часам адхіляюцца і парушаюць паветраную прастору. На траекторыю палёту ўплываюць у тым ліку і сродкі электроннай барацьбы. Канец цытаты. Акрамя таго, Лук'яновіч дадаў, што калі паветраная цэль уяўляе пагрозу крытычна важным аб'ектам, то тады яе знішчаюць. На дне Палескага возера адшукалі сапраўдны замак, які быў капрызам аднаго з радзівілаў. Раней гэта лічылася гістарычным анекдотам, але цяпер падводныя археолагі адшукалі рэшткі гэтай мураванай рэзідэнцыі і драўляных збудаванняў. Гаворка ідзе пра возера Чырвонае ў Жыткавіцкім раёне Гомельскай вобласці, якое гістарычна насіла назву Жытвозера, бо сам горад раней называўся Жыткавічы. Сама гісторыя звязаная з асобай Гераніма Фларыяна Радзівіла. Уладальнік велізарных маёнткаў утрымліваў прыватнае войска 6000 чалавек, супастаўнае па колькасці з арміяй усяго Вялікага княства Літоўскага. Князь таксама быў вядомы вялікай прагай да мастацтва. Ён заснаваў тэатр у Слуцку і Белай, стварыў першую ў Рэчы Паспалітай балетную школу, збіраў карцінную галерэю і вялікую бібліятэку. Але ў 1756 годзе амбіцыі магната выйшлі на зусім новы ўзровень. Уласным загадам ён перайменаваў Жытвозера ў гучнае Князь Мор. На востраве пачалося ўзвядзенне мураванага замка, якому Радзівіл даў назву Венецыя. Згодна з дакументальнымі сведчаннямі, план прадугледжваў стварэнне на возеры паўнавартаснага флоту з артылерыяй. Сённяшнія падводныя знаходкі буйнафарматнай цэглы даказваюць, што радзівілаўскі капрыз сапраўды пачаў рэалізоўвацца. Але час унёс свае карэктывы ў маштабныя планы. У 1760 годзе 45-гадовы Геранім Фларыян памёр, не пакінуўшы нашчадкаў ні ў адным са сваіх 3 шлюбаў. Усе ўладанні перайшлі да яго брата Міхала Казіміра Радзівіла Рыбанькі, якому ваенны флот пасярод Палесся быў зусім не патрэбны. Назва Князь Мор, відаць, трансфармавалася ў Князь Возера, якое ў 1931 годзе савецкія ўлады перайменавалі ў Чырвонае Палессе, а ад недабудаванай Венецыі цяпер застаўся толькі пагорак на дне возера і драўляныя парэшткі ў ім. Вера Палякова расказала, як стала дырэктаркай тэатра юнага гледача і як ёй дапамог яе муж Уладзімір Макей. Аказалася, што актрысе прапаноўвалі выбраць, які беларускі тэатр узначаліць, і яна выставіла свае умовы. Першае, каб у тэатры не было мастацкага кіраўніка, і ўсё вырашала толькі сама Палякова. І другая, гэта дазвол на плаваючы графік. Умовы прынялі, і перад тым, як узначаліць тэатр юнага гледача, актрыса раілася з мужам Уладзімірам Макеем, тагачасным міністрам замежных спраў. Дык вось аказалася, што ён загадаў, каб для яго жонкі падрыхтавалі сапраўднае даследаванне. Вось цытата Паляковай. І калі ў мяне стаяў выбар, муж мой прынёс мне 3 даведкі аб'ектыўкі з даходамі, з напаўняльнасцю залы, словам, аналіз і статыстыка. І ён мне паказвае і кажа: ты ўпэўненая? Ты ўпэўненая, што ты хочаш менавіта гэты тэатр бачыць? Вось тут неяк цікавейшая сітуацыя. А я кажу так, таму што я хачу даказаць, што важна граматнае кіраванне. Канец цытаты. Гарачае беларускае каханне. Сварка парачкі ў Мінску скончылася хуткай дапамогай і крымінальнай справай. З чаго пачаўся канфлікт, невядома, але ў нейкі момант кавалер кінуў у сваю даму кавалкам торта. Жанчына пайшла ў ванны пакой, адмыла твар, а пасля вярнулася і ударыла свайго каханага нажом у жывот. Прычым, калі пацярпелы пачаў прасіць выклікаць медыкаў, то жанчына званіць у хуткую проста адмовілася. У выніку мужчына сам змог неяк выклікаць дактароў, і цяпер прайшоў суд, на якім жанчыну прызналі вінаватай у нанясенні цяжкіх цялесных пашкоджанняў. Але ж вырак аказаўся даволі мяккім, і ў калонію агрэсіўная кабета не паедзе. Ёй прысудзілі 3 гады хатняй хіміі. Беларускія ўлады працягваюць пазбаўляцца ад ксяндзоў. Цяпер стала вядома, што 3 польскіх святароў выслалі з Беларусі. Доўгія гады яны служылі ў Браславе, Відзах і ў вёсцы Удзіла Глыбоцкага раёна. Але цяпер упаўнаважаны па справах рэлігіі і нацыянальнасцяў адмовіў ім у падаўжэнні дазволу на рэлігійную дзейнасць. І гэта не першы такі выпадак. Раней 2 польскіх святароў пінскай дыяцэзіі таксама не атрымалі дазволу на далейшае служэнне і былі вымушаныя пакінуць Беларусь. Вызвалены журналіст Андрэй Пачобут
атрымаў найвышэйшую ўзнагароду Польшчы – ордэн Белага Арла. Цырымонію ўручэння правёў прэзідэнт Караль Наўроцкі, які падкрэсліў мужнасць і стойкасць былога палітвязня. На самай справе Наўроцкі прысудзіў гэты ордэн пачобуту яшчэ калі той быў за кратамі 11 лістапада 2025 года, у дзень незалежнасці Польшчы. Але цяпер, нарэшце, узнагароду пачобуту ўручылі асабіста. Котка з беларускага Крычава стала зоркай сацыяльных сетак. Гаспадыня коткі Лялі вырошчвае птушак, і сёлета птушаняты знайшлі ў асобе пухнатай жывёлы і ахоўніка, і няньку. Па словах гаспадыні, цяпер Ляля гадуе амаль 9 дзясяткаў куранятаў, якія зусім яе не баяцца. Сама ж котка не робіць шкоды птушкам, а наадварот, абараняе іх ад суседскіх катоў. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.